Фотавыстава «Яўген Халдзей. Сцяг перамогі» адбываецца ў межах нацыянальнага праекта «Культура» пры падтрымцы Міністэрства культуры Российской Федерации и предоставлена Дзяржаўным музейна-выставочным центром Росфото. Это редкая удача для любого художника, редкая удача поймать момент истории. Вот здесь каждая картина – это момент истории. Та, которая меня поразила, с живым оленем и с бомбардировщиками и взрывающимися снарядами. Невероятно. Это сделать нельзя. Это можно только быть настолько точно ухватить момент, настолько четко чувствовать его, приближение этой секунды, и в эту секунду сделать кадр. Незвычайныя заняткі для студэнтаў па дысцыпліне майстэрства акцёра да 75-годдзя Вялікай перамогі ў межах выставы правёў Уладзімір Мішанчук, дэкан тэатральнага факультэта Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтва, у якой сёлета таксама споўнілася 75. Я зараз гаварыў з імі, яны ўспрымаюць гэту гісторыю як сапраўды сваё нешта, тое, што перажылі іх бацькі, дзяды, бабулі, і гэта мне вельмі важна іх адносіны да гэтага, што яны не абыякавыя. Будучы карэспандэнтам фотахронікі ТАСС, Яўген Халдзей прайшоў доўгі шлях ад Мурманска да Берліна. Сярод яго работ «Сцяг перамогі» Алексей Кавалёў, Леонид Горышаў. Фота, зробленае ў Берліне 2 мая 1945 года, якое зараз можна ўбачыць на беларускіх падручніках па гісторыі Вялікай Адчыннай вайны. От горя, от какой-то безысходности к победе. Вот это путь, который Евгений Ананьевич проделал удивительным образом. В этом вся его жизнь. Я считаю, что в этом его душа. В каждой работе он показал себя как настоящий, великий, большой художник. У каждой из этих фотографий можно стоять достаточно долго и всматриваться в детали. Это сделано одним кадром. Выставу «Яўген Халдзей. Сцяг перамогі» ў Беларускім дзяржаўным музеі гісторыі Вялікай Адчыннай вайны можна ўбачыць да 27 снежня.